Многія з прадстаўнікоў старэйшага пакалення маладзечанцаў памятаюць Александра Мазаніка як педагога, бо ў нашым горадзе ён працаваў настаўнікам спецшколы-інтэрната, выкладчыкам політэхнікума, дырэктарам вячэрняй школы. І ўсюды стараўся быць у пошуку новага, перадавога і ўкараняць яго ў жыццё, а гістарычныя працэсы супастаўляць з сучаснасцю. Работа Александра Іліча была адзначана ганаровымі званнямі выдатнік адукацыі нашай краіны Савецкага Саюза. І хаця ў пасляваенны час клопатаў хапала самых розных, яго сапраўдным тылам стала сям'я. Переезжали часто с одной деревни в другую деревню, жили в землянках, жили в школе прямо. Поэтому, конечно, жизнь была очень трудной, очень трудной. Но, несмотря на все трудности, мы держались за папу. Он у нас был гора для нашей семьи. Поэтому мы себя чувствовали всегда прекрасно. Асобная старонка ў біяграфіі Александра Мазаніка – падзеі Вялікай Айчыннай вайны. У маі 1941 года часць артылерыйскага палка па баявой трывозе перакінулі ў Літву з Магнітагорска. Тут, у горадзе Шаўля, і пачалася для 20-гадовага салдата вайна, якую ён прайшоў з першага дня па апошні. Ваяваў на Ленінградскім фронце, вызваляў Беларусь, Польшчу і ўрэшце распісаўся з аннапалчанамі на сценах Рэйхстага. Вярнуўся на радзіму з цэлым шэрагам баявых узнагарод і 3 кантузіямі. Калі ўзначальваў маладзечанскі раённы аддзел Беларускага таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры, то шмат сіл патраціў на тое, каб ушанаваць памяць вязняў на месцы былога канцлагера ў раёне станкозавода. Есть люди, которые достигают своей цели разными путями, ходят, требуют. В нем было, когда он приходил частиком к нам, заходил в отдел, вот эта улыбка, спокойствие. И, наверное, то, что он смог сделать, да, это качество его характера. Но это учитель, психолог. Он постоянно для достижения конкретной цели этого мемориала, который сегодня знают не только у нас в стране, он постоянно, спокойно ходил на прием к разным абсолютно должностным лицам, постоянно рассказывал о цели своего визита. И, вы знаете, это качество может быть потому, что человек, который прошел Великую Отечественную войну, который расписался на Рейхстаге от первого до последнего дня, это терпение, умение понимать, это, наверное, самое главное, чему мы должны учиться. Мемарыяльны комплекс «Шталах 342» быў адкрыты ў 1995 годзе пры яго самым непасрэдным удзеле, а перад гэтым колькі было пошукаў, перапісак, архіўнай работы. Каб прыдаць Шталагу статус канцлагера, Александр Мазанік ездзіў нават на прыём да прэзідэнта краіны. А сёння справу ветэрана працягваюць вучні і настаўнікі з 5-й школы «Маладзечна», якія займаюцца пошукавай работай. Я считаю, что не надо детей заставлять говорить: вот ты патриот, ты гражданин. Надо ребят вовлекать в такой вид деятельности, который действительно будет приносить свои плоды. И не надо им об этом напоминать, потому что все ребята в клубе «Поиск», мы это знаем с Анной Николаевной, что они настоящие патриоты. Поэтому нам не стыдно за таких ребят и не стыдно за себя, что мы их воспитали. Наша работа продолжается, и работы еще очень много, так как восстановили мы еще всего лишь ничего, 2303 фамилии из 33 тысяч, поэтому будем работать, продолжать дальше. У 1995 годзе Александру Мазаніку было прысвоена званне ганаровы грамадзянін горада Маладзечна. Дакументы, матэрыялы з асабістага архіву, фотаздымкі і некаторыя сямейныя рэліквіі перадала Мінскаму абласному краязнаўчаму музею яго дачка Святлана Паркалова. А гэта значыць, што новыя пакаленні абавязкова будуць ведаць пра тых, хто быў і застаецца гордасцю нашага горада. Алла Маркелова, Ольга Капцёнак, МКТБ.